Адкуль пайшло свята. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Гэта я, Анастасія Аўдзеевіч, і сёння у нас адкуль пайшло свята. Фінальная, трэцяя частка. Мы зноў у марыйным касцеле, што ў вёскі Дуды. Хадзім хутчэй, тут шмат цікавага. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Гэта праграма «Адкуль пайшло свята». І сёння мы знаходзімся ў касцёле ў Дудах. І я вельмі радая пабачыць пробашча парафіі айца Вячеслава Матукевіча. Хвала Христу, ойча. Вечны. Я вельмі цешуся з таго, што мы ў вас знаходзімся. Касцёл стары, касцёл драўляны. Ён не перабудоўваўся, так? І колькі год яму вы казалі? 253 гады. Пабудаваны ў 1772 годзе. І ён 253 гады, ось так, як яго збудавалі, так і існуе. Ну, вядома, што, скажем так, з часам ўсё мяняецца, нічого на месцы не застаецца. І зараз мы бачым, што белы колер, блакітны ў касцёле. Хутчэй за ўсё, калі ён будаваўся, ён не быў памаляваны. Зараз так. Малюецца, зараз у нас ёсць фарбы розныя, добрыя, горшыя, лепшыя. Але ось на той час, хутчэй за ўсё, ён проста быў драўляны, без якойсьці пафарбавання. Такого натуральнага колеру дрэва. Хутчэй за ўсё так. Вы распавядалі, што ён зроблен з сасны. Так, пабудаваны з сасны, і вось ёсць такая традыцыя, точней, людзі кажуць, што менавіта сасна для гэтага касцёла была прывезена з парафіі Суботнікі, што болей за 30 кіламетраў адсюль. А калі здаць той час 250 гадоў таму назад і весці 30 кіламетраў, такую колькасць дрэва, напэўна, это цяжка. Але это гаворыць аб ахвярнасці людзей. І зноў ж розум, які ў людзей быў, што яны ведалі, што там дрэва лепшае, чым тут. І калі гледзячы на сённяшнія пабудовы, як будуецца, і што праз некалькі гадоў ўжо сыпацца пачынае, наколькі мудрыя былі людзі на той час і наколькі моцна веруючыя, адданыя Пану Богу, што вось афіраваліся это зрабіць, прывезці менавіта дрэва сюды. Ведаеце, касцёл вельмі выдатна выглядае, ён знаходзіцца пры дарозе, яго здалёк бачна, і раней я нават яго памятаю, ён яшчэ быў у дрэвах. Гэта вы ўжо білавалі. Ну, не я, скажем так, леснікі, ну, але так, пры маім тут, скажем так. І вы яго адфарбавалі, ён прыгожы, ён жоўценькі і вельмі прывабны. Скажем так, трошки ўжо, можа, не такі свежы, але калі раніцай сонца свеціць, то так, з дарогі можна ехаць, бачыць, ну, такі сонечны колер, як бы так сказаў, што ён прям свеціцца прыгожа. І, ну, скажем так, людзі клапацяцца аб сваім касцёле, тому што это іх святыня, дастаўся ад продкаў і хацелася б добра заставіць добрым стане для патомкаў, для будучыні. Але і вам падзяка, як пробашча, што клапоціцеся пра яго. Не, ну, як каждый пробаш клапоціцца пра кожны касцёл, якім знаходзіцца такі. Просто спаўняе свае абавязкі пакуль што. Я хачу плаўна так перайсці да нашых такіх тэалагічных пытанняў, калі можна. Мы знаходзімся каля вельмі прывабнага, прыгожага абраза. Што гэта за маці? І як даўно яна жыве ў гэтым касцёле? Скажем так, ну, пачнем з легенды, так, которую я ведаю, бо, напэўна, многа іх ёсць легендаў, як у кожным старажытным месцы. Так вось ёсць такая легенда, што гэты абраз з'явіўся ў вёсцы Лугамавічы. На той час гэта была шляхецкая вёска. Гэта побач? Ну, недалёка. Кіламетраў 7-8 адсюль дзесьці так. І зноў жа кажа легенда, што Дуды, гэта было мястэчка, тут было две карчмы, а это ўжо аб чымсьці кажа. І што на той час, вядома, карчмы трымалі жыды, і ёсць такая легенда, што яны гэты абраз выкралі, бо з'явіўся абраз, хацелі будаваць касцёл, ну, вырашылі лепей хай тут пабудуюць, бо тут і так карчмы ёсць. Ну, скажем так, а што, у нядзелю прыйшлі мужыкі, памаліліся, куды пасля мшы схадзіць? Ну, вядома, у карчму. Адсвяткавалі? Ну. Вось, і зноў ж кажуць, што вярнулі гэты абраз зноў ж у Лугамавічы, яго зноў выкралі, ну і вырашылі, коль ужо ён тут, хай тут і застаецца, і пабудаваны тут касцёл. Скажем так, гэта не першы касцёл, які на гэтым месцы пабудаваны, бо да гэтага быў іншы касцёл, драўляны. Як так сталася, што людзі вырашылі, што ён настолькі прыйшоў заняпад, што той разабралі, пабудавалі новы. То есть не хацелі рамантаваць, а прасіба было новы пабудаваць. І вось зараз гэтую святыню мы маем. Чаму Дуды? Тут таксама ж ёсць такая цікавостачка, ну, звязаная
легендамі. Зноў ж так, зноў легенда, которую я ведаю, чуў, што быў такі пан, называлі яго Воўк, чы Валчэцкі, чы Валкоўскі. Лютаваты такі з характару, бо саму Воўк, да? Скажем так, чалавек не вельмі добры, назовем это так, у жыцці. Ну, бо, скажем так, ён быў сам па веравызнанню кальвініст, яго жонка была каталічка. Як это сталася, што католікі і пратэстанты пажаніліся, ну, скажем так, на той час было забаронена ў касцёле жаніцца. Але это шляхта, і можна было ўсё. Вось, і, скажем так, кожную нядзелю ён меў свой аркестр. І з тым аркестрам прыязджаў у касцёл, хоць і быў кальвіністам, і прыкладна дзесьці вось у гэтым месцы ён сядзеў. То бок побач, дзе мы стаім. Так. Это месца, скажем так, для шляхты было большай, такой важнейшай. І, як кажуць, як кажа легенда, як кажуць, як людзі старэйшыя расказвалі, што тут такая каля балясак выставлялі дзяўчат маладых, ну і іграў яго аркестр, ну, а ён, так сказаць, у часе мшы, ну, маліўся. Ці Богу, ці на дзяўчат, тут уже іншае пытанне, бо такі дзядзька быў, ну, скажем так, не вельмі добры, яго не любілі, яго, мягка кажам, не любілі, так? І вось у яго аркестры было много дудаў. Дуда. Есть такі беларускі інструмент, так, не путаць з дудкай. Бо дудка – это такое маленькое, а дуда – это штосьці падобнае на валынку. Все мы ведаем, што такое валынка. Это дуда, скажем так, мех, які надуваецца. І калі выходзіць воздух, скажем так, іграецца музыка розная прыгожа. Напэўна, калі які-небудзь гістарычныя дзесьці фестывалі праходзяць, то можна ўбачыць дуду, як на ёй граюць, а яшчэ з барабанамі вельмі прыгожа гучыць. Дык вось адна з тэорый, чаму назвалі дуды, таму што быў аркестр, які складаўся з дудаў. Зноў ж, дуды-то ўжо былі, і хутчэй за ўсё такая легенда, ну, не вельмі праўдзівая. Але ўсё ж такі такая легенда існуе, што вось такія музычныя нядзельныя імшы далі назву мястэчку. І ўжо потым гэта пайшло, што гэта мястэчка Дуды, вёска Дуды. І маем абраз Маці Божай Дудскай, так? Абраз Адзігітры Маці Божай Снежнай Дудскай. Вось, так. Яна за нашай спіной, можна яе так пабачыць. Яна трымае Езуса на руках і шмат вотаў. Распавядзіце, калі ласка, крыху пра абраз. Што такое вота? Пачнем з того, што такое вота? Гэта знак удзячнасці людзей за атрыманыя ласкі. Калі людзі выпрашвалі пры гэтым абразе, трэба разумець, не абраз сам цудоўны, так? А праз абраз выпрошваюцца якіясьці ласкі. Месца святое, месца намоленае стагоддзямі, і вось, калі людзі нешта выпрашвалі, атрымоўвалі якусь, скажем так, Бог іх слухоўваў, іх малітву, праз гэты абраз, то людзі на знак удзячнасці прыносілі такія вось воты. Гэта можна бачыць і ручкі, ножкі, сардэчкі, яшчэ там іншыя рэчы. Можа, камусьці рука баліла, ручку, камусьці ножка, ну і так далей. І, скажем так, усе гэтыя воты, яны доваенныя, до Другой сусветнай вайны. Людзі зноў ж это збераглі. Колькі іх было на самой справе, невядома, напэўна, намнога болей. Вось, і пры гэтым абразы, ну, людзі моляцца да сённяшняга дня, людзі прыязджаюць зноў ж, як казалі, што з дарогі відаць касцёл, і многія турысты проста прыязджаюць, проста выпадкова заходзяць. І калі, напрыклад, я ў касцёле, то цікава з людзьмі пагаварыць, так, зноў ж, у нас Дуды ўжо не мястэчка, гэта ўжо вёска. Скажем так, якой жыве 40 чалавек, ну, на жаль, такі час, урбанізацыя, ўсё остальное, вёскі пусцеюць, і людзей ўсё менш. Аднак, ўсё-такі людзі прыязджаюць сюды, некаторыя выпадкова, некаторыя спецыяльна прыязджаюць, так, вось як недаўна прыязджалі турысты з Мінска, расказвалі, што вось вырашылі праехацца вось па Івіўскім раёне. Дзесьці там быў Ліцкі калісьці, яшчэ іншы якісьці, а вось праз Івіўскі праехаць. І ёсць такое, скажам так, турыстычныя агенцтвы, якія, як называецца, Залатое кольцо Івіўшчыны. Пры ўваходзе на тэрыторыю касцёла, там вісіць шыльда, так, напісаны самыя знакавыя месцы, самыя важныя месцы, якія можна наведаць. І вядома, што это месцы святыні, это касцёлы, цэркві, мечэць, зноў ж у Іве ёсць. І турысты частенька прыязджаюць, асабліва калі цёплы час настае, вясна, лета, восень, аўтобусамі прыязджаюць, ну і пачынаецца вось гэта Залатое кольцо менавіта з Дудаў. Менавіта з гэтага мястэчка. Ці здзіўляюцца людзі, што вось у такім вясковым касцеле ёсць такі абраз, які цудатворны, які цудадзейны, які з вотамі, які, як сучасна мовай кажуць, працуючы, дзейнічае. Ведаеце,
залежыць ад таго, як чалавек ведае гісторыю, то трэба гэта разумець, праўда, бо калісьці большасць людзей жыло ў вёсках. І, скажем так, тое ж самае Іў, якое зараз з'яўляецца горадам, ну, так называюць, яно таксама было як вёска, як мястэчка якоюсь. Это не было такім вялікім, не было тых многаэтажак, так, і людзі жылі ў мясцовасці. Ёсць у мяне, напрыклад, у нашай парафіі перапіс насельніцтва 1933 года. І там мястэчкі, там вёскі, там засцянкі, там хутара, там колоніі. То есть, ну, вельмі много людзей жыло тут на зямлі, працавала на зямлі. Менавіта таму такія старэйшыя, скажем так, да хаця бы ўзяць Буцлаў. Самыя вядомыя санктуары ў Беларусі, так? Там цудоўны абраз. Ну, сам Буцлаў – гэта вёсачка. Так, прыгожы, вялікі, святыня, храм, касцёл. Але, скажем, сам Буцлаў – маленькае мястэчка, і толькі раз у год, я некалі помню, быў у Буцлаве, прыехаў у нядзелю на мшу святую. Ну, так там, ну, не знаю, людзей, можа, нават і менш, чым у Дудах прыйшло ў нядзелю. І калі людзі прыходзяць зноў ж у касцёл у Дудах, многія, з'яўляецца, што такі вялікі касцёл. На самой справе, зараз ён такі вялікі не патрэбны, але як і раней, так і зараз, калі святыня будуецца, будуецца на колькасць людзей. Зараз мала дзе будуецца вялікія святыні, так? Бо няма такой патрэбы. Так, і зноў ж у нядзелю, напрыклад, у горадзе тым самым, так? Ёсць раніца, у абед і вечарам некалькі мшэй, так? Поэтому людзі заўсёды могуць выбраць час, і не патрэбна агромнейшая святыня. Так, дзе якісьці санктуарый, і то, скажем так, узяць той самы Буцлаў, так? Я ось не уяўляю сабе, наколькі цяжка утрымліваць у парадку такі вялікі касцёл у такой, ну, невялікай парафіі. А у нас, ну, драўляны касцёл, і калісьці, калі яго будавалі, ну, сапраўды, людзей было намнога болей. Магчыма, нават усе нават і не маглі прыйсці, калі тут так было шмат. Ну, мне здаецца, все, хто хацеў, все патрапляў. Але, ведаеце, вось гледзячы на абраз, я бачу зоркі вакол Маці Божай. І ў мне паўстае такое пытанне. Крыху тэму у небаўзяці мы ўжо разглядалі ў папярэдніх праграмах, а вось наступнае такое пытанне. Калі мы молімся на ружанцы, то адна з таямніц пасля ў небаўзяцця – гэта каранаванне Маці Божай. А што ж гэта такое? Ну, можа, я тады пачытаю урывак з апакаліпсіса святога Яна, якраз на ўрачыстасць небаўзяцця чытаецца. Было б выдатна. Ачынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запаветаў у святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе, жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавой вянец 12 зорак. Яна была цяжарная і крычала ад болю і пакут парадзіхі. Зараз мы ўчылі ўрывак, у якім мы чуем апісанне святым апосталам Янам Марыі. Марыі, якая была укаранавана зоркамі. І вось незадоўга пасля небаўзяцця на свяцейшай Марыі Панны касцёл абходзіць свята укаранавання на свяцейшай Марыі Панны. У гэтым самым месяцы, ў жніўні, абходзіцца эта ўрачыстасць. І чаму укаранаваная? Ну, таму што яна Маці Божая, яна маці Сына Божага. І калі зноў ж павяртацца да гісторыі, праўда, калі мы чуем пра якосці караля, вялікіх каралёў, то вельмі часта пры гэтым каралі была мама. Так, яна была, скажем так, можа, не такая важная, але зачастую дапамагала свайму дзіцяці, якому сколькі б яму гадоў не было, чи 20, чи 30, заўсёды побач была мама, якая была мудрая, тому што яна ўжо старэйшая, пражыла жыццё. І вось Маці Божая, яна укаранаваная як каралева неба і зямлі, каралева анёлаў і людзей. І што важна, што ў каранаванні, зноў ж, часта можам бачыць абразы. Карануюць, напрыклад, Маці Божую, ну, як малююць на абразах Бог Айцец і Сын Божы. Ёсць іншыя абразы, дзе карануюць Маці Божую анёлы. То есть паказваецца, што яна годная насіць карону, годная быць побач са сваім сынам. Яна не каралева, яна не вышэй Бога, скажам, бо Бог Айцец, любячы Айцец. Яна каралева, любячая каралева, якая так дапамагала свайму сыну Езусу Христу, калі была на зямлі. Ну і зараз за намі заступаецца там у небе, будучы Маці Божай, знаходзячы побач са сваім сынам. Свята называецца «У небаўзяцця на свяцейшай Панны Марыі». Чаму ж зельніца? Адкуда гэта ўсплыло? Ну, ёсць много
традыцый, много назваў, много легендаў. Ну, мне даецца самае простае, што ў гэты дзень свенціцца ураджай Новага года. Зёлкі розныя прыносяць. Звычайна людзі прыносяць ці то кветкі, ці то яблыкі. Ну, то, што ўрадзіла, тое, што вырасла, тое, што зялёнае. Ну, і простонароддзе называецца зельніца. Я, правда, учу і настойваю людзей, што зельніца зельніцай, але што мы абходзім, што мы святкуем. І такое важнае пытанне, што мы святкуем. І калі, напрыклад, на катэхезе дзяцей пытаеш, што святкуем на Пасху? Які самы часты адказ, як думаеце? Што святкуем? Што яйкі святкуем яйкі. Яйкі святкуем. Ну і приходится объяснять детям, яйки не святкуем, а ямо и свенцим, а святкуем у воскресения Иисуса Христа. То же самое и зельница, можно сказать. Так, зельница, але что мы святкуем? Мы не зелки святкуем, не то и зеленое, что приносим свенцить. Але мы святкуем тое, што Марыя з душою і цетам была ўзята ў неба, таму што негодна, каб тое цела, якое прынесла на гэты свет збаўцу, каб яно было аддана зямлі і перамянілася ў прах. Поэтому дзельніца зельніцай, але ўсё-таки святкуем у небаўзяцце. Вось, і, скажем так, скажу за нашу парафію, за вясковую парафію, трошки, што у нас касцёл нараджэння на свяцейшай Марыі Панны. І галоўны адпуст 8 верасня, нараджэння свяцейшай Марыі Панны. Але так зложылася традыцыяй, што большае свята, намнога большае. Менавіта мне небаўзяцце 15 жніўня. І, скажем так, людзі, я вам так скажу, з усёй Беларусі з'язджаюцца сюды, таму што многія людзі тут жылі, нарадзіліся, так, але выехалі адсюль, але ёсць ось такая традыцыя, такая ўжо моцная традыцыя, што 15 жніўня людзі, сапраўды, са ўсёй Беларусі, Родна, Брэст, Мінск, яшчэ там дзесьці Віцебск, прыязджаюць сюды, таму што... Менавіта на небаўзяцце. Так, менавіта. Вось тут таксама цікавостка, акцэнтую гэтую увагу, гэта касцёл нараджэння і парафія нараджэння Маці Божай. Але ладзіцца фэст, вялікі фэст, з пілігрымкай нават, менавіта на небаўзяцце. І так, гаворачы пра пілігрымку, гэта даволі такая... ўжо старая. А давайте крыху гісторыі. Вы ж казалі, што нават з Уселю пасюды хадзілі? Так, і як было сказано, пабудаваны касцёл 1772 год. Касцёл, в прынцыпе, як казалі, не быў перабудованы. Адзінае, што цікава, што гэтыя алтары, которые зараз знаходзяцца, яны былі пабудаваны на пачатку 20-го стагоддзя. І ёсць маленькая вёсачка, тут недалёка, кіламетраў 15 ад Дудаў, і там з клуба зрабілі капліцу. Зараз у вёсцы ўжо ніхто не жыве, але там стаіць аўтар, менавіта стары аўтар з гэтага касцёла. То есть ён не дзесьці прапаў, дзесьці, а быў перанесены туды. Вядома, там не такі прыгожы, як зараз алтары тут. Трэба таксама заўважыць, што аўтары таксама робленыя з дрэвы, яны драўляныя. І хоць здалёк можа здавацца, што іншы матэрыял, але это дрэва. Вось, зноў ж, гаворачы пра касцёл, што важна таксама, у нас ёсць арган. 1896 года, зроблены ў Вільні, дарэчы, як все аўтары, арганы на той час робленыя былі. Зараз ён дзейнічае, у нядзелю прыязджае настаўніца музыкальнай школы, і грае. І прыгожа іграе, так. І Бог благасловіў, дзіцятка недавно нарадзіла. Вось, поэтому не так часто атрымоўваецца зараз, але вось з усіх сіл стараецца, і ў нас музыкальны касцёл, што тут скажаш? Гэта ж дуды. Гэта ж дуды, правда. Гэта ж дуды. Вось, гаворачы зноў пра касцёл, адметна, што цікава такое, звычайна, калі ёсць вежа, няма званіцы, потому што самыя званы ставяць на вежу. Тут пабудавалі так, што ёсць і две вежы, але збоку стаіць званіца, якая, якой званы вісяць, якія звоняць. Вось, і гаворачы пра гісторыю. До 1959 года тут быў святар, потым яго не стала, это святара, і касцёл быў забраны. Спачатку зернасховішча, потым... А ў часы вайны ён быў адчынены? Як кажуць, тут стаяла воінская часць нямецкая, што тут яны на, скажем, кутах мура поставілі кулямёты, каб як адбівацца штосьці. Нават калі малявалі вежы, то будаўнікі казалі, што там есть дыркі ад пуль. Хтосьці страляў па вежах нават. Вось, поэтому, касцёл яшчэ, слава Богу, збярогся, нічого тут асабліва ў часе вайны не было. Пасля вайны касцёл быў забраны. Тут таксама, вось, дуды гэта тое месца, гэта той касцёл, які проста ён агорнуты гэтымі легендамі. Легенда на легендзе легендай паганяе. І што тут ёсць за легенда, ці не легенда, ці гэта сапраўды? Вось, пра што апавядалі мясцовыя жанчыны? Як яны баранілі свой касцёл? Але ж усё ж такі яго забралі, але...
Ну, легенда это цяжка назваць, таму што яшчэ людзі жывуць, которые это расказваюць. Другая справа легенды, калі яны даўно было, калі жылі тых сведкаў, которые это бачылі няма. Але ў свой час быў там момант, 10 гады 60-е, калі вось гэтыя алтары, которые стаяць, яны ўвесь час, пакуль быў зачынены касцёл, яны стаялі. І ўжо падгналі трактар, хацелі вырываць, уже тросы чаплялі, і якраз это было раніца, людзі на працу збіраліся, убачылі, што штосьці тут адбываецца. І людзі прыбеглі сюды, ну, паднялі крык, хай, што як это не назаві. Факт у тым, што людзі ў нас характарам такія ёсць, цяжкім. І дзякуючы гэтаму, можа, і збераглося. Яны пачалі там і... Што яны там такі не рабілі, в конце концов трактары сказаў, ідзіце вы лесам, нічого я не буду, паехаў адсюль. То есть людзі дабіліся так, хтосьці там пад калёса, казаюць, кідаўся, хтосьці там ногі дзесьці саваў, каб не ехаў трактар гэты, но але дабіліся, што алтары асталіся. І што вельмі важна, што ў 1983 годзе касцёл вярнулі, аддалі людзям. 20 гадоў ён быў ўсё ж такі зачынены. Яго не зруйнавалі, але тут было зернасховішча. І што горшае, сховішча ўгнаенняў, хімія. І цуд, зноў яшчэ адзін цуд у нашай святыні, што ён і драўляны, хоць тут хімія была, і хоць тут трактар вось па гэтым камні ездзіў, касцёл стаіць. Касцёл не змарнаваўся. То есть цуд, ну я это по-другому не магу назваць. Але і цуд быў далей, 20 гадоў прайшло, і ты ж жанчыны, што вырашаюць зрабіць? 20 гадоў яны і ў Маскву ездзілі. Вясковыя жанчыны. Як я сказаў, характар іх. Баявы. Ну, добрае слово. Вось. І яны такі дабіліся, такі даехалі, такі, не знаю, якім цуд, ну, правда, зноў, яшчэ адзін цуд, што людзям вярнулі касцёл. 80-е гады. 83 год. Людзі ўжо тады пачалі апекавацца касцёлам, пачалі ўжо парадкі наводзіць. І з 1986 года сюды пачаў прыязджаць ксёндз Леонід Несцюк. Калі хтосьці не ведае, парафія Гірвяты. Зараз ён надышоў ужо да вечнасці, але вось менавіта той прыгажосць, якую ён зарабіў, это быў ксёндз Леонід, які да гэтага, до Гірвятаў, быў у Іўі. І 86 года сюды прыязджаць, а з 92 года ўжо тут свой святар з'явіўся, который на пастаянку. Ось, ну і зараз, ну, маем, што маем, вёска. Але распавядзіце яшчэ крыху пра фэст. Ну, скажем так, гэта... Бо мы ж сюды не выпадкова трапілі. Гэта ж таксама цікавостка вялікая на Беларусі. Скажем так, я называю это раённы фэст. Таму што вось Іўеўскі раён, калі хтосьці не ведае, то тут у нас сельская гаспадарка вельмі развіта, і людзі ў асноўным у Іўе, у горадзе, жывуць з зямлі. Хоць это і горад, нібы горад. Менавіта 15 жніўня у нас такі раённы фэст у Дудах, дзе збіраюцца сотні, а если это і выхадны, то і больш, можа нават і за 1000 людзей. Не 1000, ну 1000 хай трошкі болей, так? Вось у тым годзе нас якраз прыпадае 15 пятніца, не ведаю, будзе людзей, не будзе, але факт у тым, што гэты касцёл тады, напэўна, маленькі, бо і на тэрыторыі касцёла, і за тэрыторыяй касцёла людзі збіраюцца, вся вёска заставлена машинамі, таму што, як я ўжо казаў, людзі прыязджаюць з розных старон Беларусі. Хтосьці першы раз, а хтосьці кожны год прыязджае, таму што вось цікава пабыць, разам памаліцца, ну бо ўсё-такі аддаем пашану Маці Божай у гэты дзень, працэс, вядома, прыгожая ідзе. Ну і ёсць такая традыцыя, што адразу пасля мшы людзі разбягаюцца па гасцях. Таму мы святыню гатовім за 2 дні да ўрачыстасці, то есть людзі збіраюцца, прыбіраем касцёл, так, все, што трэба, робім, кветкі ставім, а ўжо за дзень да ўрачыстасці людзі ўжо ў сябе дома, сядзяць на кухні і гатовяць ежу, таму што прыедуць госці. І госці сапраўды прыязджаюць, і пасля мшы, як, скажем так, перад мшой народу вельмі многа было, так пасля мшы дуды пусцеюць, бо ўсе сядзяць за сталамі і святкуюць. То есть прыемнае з карысным, можна так сказаць, і памаліліся, а потым і ў госці пашлі. Але ведаеце, мне гэта падаецца вельмі так прыгожа, я бы казала. Гэта такі не тое, што мясцовы фэст, а вось ён такі вельмі утульны, я бы нават казала хатні. Як мама збірае дзяцей, так? Прыязджайце там у нядзелю, на выходную прыязджайце, пасядзім, паразмаўляем, штосьці смачнае з'едзем, так і Марыя збірае пілігрымаў з усёй Беларусі, як тая ж мама, і яны зноў едуць на вёску, ідуць у хаты да сваіх бабуль, дзядуль, ці ў хаты, дзе яны жылі, і таксама збіраюцца. І вось зноў ж традыцыі гавораць і пра пілігрымку, так, што яшчэ до вайны, до другой сусветнай, сюды прыходзіла пілігрымка з парафіі ў Селюб, гэта прыкладна 30 кіламетраў адсюль.
Зараз там мост ёсць, скажем так, через раку Неман. Раней не было моста, людзі прыходзілі, перапраўляліся і ішлі да этой святыні. Зараз трошки іншыя часы, і ўселіб уже, скажем так, не той, які быў, зусім маленькі стаў. Але з Іўе ад касцёла да касцёла у нас 7 кіламетраў ідзе пілігрымка кожны год, менавіта 15 жніўня. Больш за сотню людзей прыходзіць, так, і малодшыя, і старэйшыя, так, то есть там няма такого, што хтосьці можа, хтосьці не можа. Людзі просто хочуць сюды ісці. І, скажем так, многія людзі, якія паходзяць з этой парафіі, і пераехалі ў Іўе, яны там жывуць, але ўсё роўна те ж саме, амаль што кожную нядзелю многія прыязджаюць менавіта сюды, таму што гэта сваё роднае, утульнае, і, скажем так, чым мне падабаецца драўляныя касцёлы, яны, як для мяне, болей жывыя. Парафіі родныя, адкуль я паходжу, мне таксама драўляны касцёл, я вырас у драўляным, ну і так, вось, пакіраваў Бог, што і зараз, вось, таксама. Ну, як дома. Так, як у сябе. Ну, чаму як? Я і в сябе есть. Скажем так. Дзякуй за адказ. Але можна я яшчэ вось такое пытанне задам? Мы кажам, што мы знаходзімся ў вясковым касцеле, так? Вёска і горад. Зараз гэта розніца вельмі такая адчувальная. Ці часам не губляецца нейкі сэнс свята у людзей? Вось мы трапілі ў горад, мы там не сеем самі збожжа, нам не трэба яго сабраць, мы набываем хлеб у краме і гэтак далей. То бок адпадае сам тэрмін зельніца, магчыма, у двухкосці адпадае, так? Ці не губляе гэта свята сэнс? Ці актуальна яно зараз? Як было раней сказано, святкуем мы што? Небаўзяціны Свяцейшай Марыі Панны. Просто людзі прывязалі, як вось эту урачыстасць, знак удзячнасці за той плён, які прынесены, так? А сэнс нейкі не губляецца. Зельніца, як я ўжо сказаў, мне не вельмі падабаецца эта назва. А што тычыцца горада, недарма горад называюць каменнымі джунглямі. І многія людзі, якія выязджаюць з вёскі ў гарады, яны там губляюцца. Тая ж самая моладзь зараз, так? Будучы тут, у мясцовасці, дома, яны кожную нядзелю ў касцёл прыходзяць і моляцца разам з бацькамі ўсё. А калі выязджаюць, напрыклад, учыцца студэнты, многія з іх губляюцца, і там яны не ідуць у касцёл. Нават не свята, нават проста нядзеля ці штосьці. Яны не ідуць, баяцца прызнацца, што з'яўляюцца веруючымі католікамі, так. Слава Богу, есть тыя, которые дзесьці там селяцца в абшажыцці якомсьці, знаёмяцца з іншымі, аказваецца, адзін католік, другі католік, ну, разам сабраліся, пашлі ў касцёл, гэта прыгожа, ну, але такого не надта многа. Поэтому людзі, выязджаючы з мясцовасці, тут усе ўсіх ведаюць. І калі хтось не пашоў у касцёл, могуць сказаць: о, безбожнік, не пашоў у касцёл. А ў горадзе каждый сам па сабе. І вось чаму, здавалася б, горад перапоўнены людзьмі, але святыні не перапоўненыя, святыні пусцеюць, на жаль. А ў вёсцы, ну, на жаль, выязджаюць людзі. Усё ж такі я вельмі спадзяюся, што жыццё ў вёскі ніколі не згасне, і заўжды будуць тыя, хто прыйдзе не толькі на нядзельную імшу, але і ў панядзелак, аўторак, сераду, чацвер, пятніцу і суботу, каб касцёл заўжды быў поўны людзьмі. Поўны не будзе, але людзі будуць, напэўна. Людзі будуць, напэўна. А пажадайце нам штосьці такое да гэтага свята. Вось ваше такое пастырскае слово. Радасці. А перш за ўсё радасці, бо, скажем так, у сучасным свеце людзі занадта загружаныя. Праблемы, цяжкасці, асобна калі людзі пачынаюць глядзець, чытаць навіны, што ў свеце робіцца, ну так часамі страшна жыць. А трэба заўважыць, што навокал нас ёсць людзі, которые нам блізкія. Цаніць людзей, радавацца таму, што Бог нам дае, што Бог даў нам блізкіх нашых. Радавацца і цаніць кожны дзень. Радавацца таму, што сёння сонейка ўзышло, так? Ну, бо пагрузіцца чымсьці там, так, задумацца на чымсьці, часу хопіць. Але калі чалавек перастае радавацца, чалавек перастае жыць. Тады ўжо перастае якосьці быць існаванне. І вось урачыстасць у небаўзяцця, ну, это ж радасць. Это Марыя. Яна была ўзята ў неба. І яна, дзякуючы гэтаму, што была ўзята неба, яна там стаіць, апякуецца намі. Недарма, калі Езус Христос паміраў на крыжы, ён сказаў: вось маці твая, вось сын твой. І кажучы пра сын твой, таксама было сказано про ўсё людства, што яна мама для кожнага з нас. І вельмі важна, што, скажем так, пашана да Найсвяцейшай Марыі Панны ў нас у Беларусі вельмі распаўсюджана. Таму што мы разумеем, што пра заступніцтва Маці Божай мы можам выпрасіць. І нават як некаторыя кажуць, што я не годны звяртацца да самого Пана Бога, да самого Сына Божага, таму я буду звяртацца да Маці Божай, бо таксама такі чалавек, як я, то, можа, будзе нават і лепей паможа. Ну вось,
такая пашана Маці Божай распаўсюдзілася ў нас. І это ўсё гісторыі, звязана з гісторыяй, з доўгімі вякамі гісторыі, Княжпалітоўская, Рэчпаспалітая. Гэта ўсё, скажем так, з часам фармавалася, ну і зараз мы бачым, да чаго яно дашло. Што Маці Божая вельмі пашануецца ў нас. Але можна напрыканцы мы яшчэ ўзгадаем адну такую легенду. Я зараз вось так уасабляю сабе, што мы яе крыху мінулі. Калісьці бабуля адна з мясцовых распавядала мне, што ёй распавядала яе бабуля, і гэтак далей пайшло па часе так шмат гадоў таму, што перад тым, як знайшлі вось гэты першы абраз, на месцазнаходжанне якога потым планавалі будаваць першы драўляны касцёл, але абраз трапіў сюды ў Дуды, што абраз знайшлі на дрэве. І пэўны час на гэтым дрэве з'яўлялася людзям Маці Божай, з'яўлялася акурат пад свята ў небаўзяцця, і што гэта было жніво. І людзі ноччу падумалі, што штосьці гарыць, бо было вельмі вялікае такое зянне, свячэнне. Усе ўсё пакінулі сваю працу, прыбеглі туды і амаль што кажуць, што амаль што суткі яе бачылі. То яна крыху больш бачная была, то крыху менш, але яна проста стаяла і малілася нібыта на ружанцы. Кажуць, што груша гэта была, нават гэтае дрэва вельмі такое ёсць удакладненне, мне распавядалі. І вось далей потым знайшлі на гэтым месцы гэты першы абраз. То бок праз легенды можна сцвердзіць, што гэты касцёл прыйшоў з нагоды самой Панны Марыі. Легенда, не легенда, правда, неправда, але мы ўжо это праверыць ніколі не зможам, потому што это было калісьці. Але факт у тым, што гэты касцёл тут патрэбны. Калі б ён быў не патрэбны, яго тут не было. І калі людзі захацелі тут яго пабудаваць, і Маці Божая, скажем так, дапамагла нам трошкі ў гэтым, то таксама знак. І зноў ж, з этой святыняй звязана много такіх цудаў, которые, скажем так, розумам не аб'ясніць, толькі цуд, толькі Божы провід. І зноў ж, я не ўсе легенды ведаю, якія тут ёсць, правда. Мае бабулі ў другіх мясцовасцях жылі, другое мне расказвалі. А напэўна, з старэйшых людзей много чаго можна пачуць, которые што тут сталіся. На жаль, усё менш тых людзей, которые ведаюць, штосьці памятаюць і расказваюць. Ну і важна берагчы той, скажем, гісторыі, якая багата менавіта гэта мясцовасць. Скажем так, тая ж самая вёска, дзе жыў той пан, які мы гаварылі, воўк. Зараз это амаль што пустая вёска. Той дом, дзе жыў гэты пан, яго зраўнялі зямлёй, зааралі, зараз там проста чыстае поле. І, на жаль, вось тыя людзі, которые там жылі, іх ужо няма. І тыя легенды, якія былі, палавіна з іх ужо забыта. Але паглядзіце, як цікава атрымліваецца. Калі б не касцёл, таго бы пана ўвогуле бы не ўзгадвалі. Не, ён узгадваецца у Адама Міцкевіча. Адам Міцкевіч яго ўзгадвае, пан Тадэуш пра яго піша. Так? Ёсць. Так, упамінанне пра яго. Вось. Не як пра добрага чалавека, скажем так. Вось. Поэтому той пан, ён і так вядомы быў. Не толькі таму, што тут, аж Міцкевіч ведаў пра яго. Поэтому трэба было чаго нарабіць, каб так аж. Але вернемся да касцёла ў Дудах. Цікавае месца, прыгожае месца, месца агорнутае легендамі, месца агорнутае цудамі, месца, дзе жыве вось такая выдатная Марыя у атачэнні гэтых вотаў. І вельмі заахвочваю вас наведаць гэту вёску і наведаць гэты касцёл. Отец Вячеслав, а як знайсці яго? А вось гэта вельмі проста. Прасцей. Вы ўжо казалі пра залатое кольцо? Так. Ёсць. Скажем так, можна трошкі пра сябе. Калі я даведаўся, дзе знаходзіцца менавіта па касцёлу ў Дудах. За год до таго, як я сюды трапіў, ехаў на Мінск, гляджу, касцёл каля дарогі, а што за ён? А мне сябар, который ехаў, кажа, так это ж Дуды. Ну і через год я сюды направлены быў біскупам. А Марыка такая, ну-ка, сюды? Такое штосьці так. Ось. І зараз, калі едучы, траса Мінск-Гродна 120, другі ці трэці кіламетр, поворот на заправку, і ад заправкі 1 кіламетр знаходзіцца касцёл. 123 кіламетр, запамінайце. І зноў ж едучы па дарозе, па трасе М6, можна заўважыць, касцёл, які стаіць так, калісьці тут было многа дрэў. Так, за савецкія часы это зарасло, і, можа, не так добра было відаць. Зараз дрэвы прыбраныя, і сапраўды з дарогі ён прям свеціцца. Як сёння сонейка свеціць на касцёл. Ён як прывітанне шлі нават такой.
адразу попадае ў вока. То есть яго цяжка не заўважыць. І многія людзі, якія проста едуць, яны яго бачаць і проста сюды заязджаюць, каб паглядзець на это. А што это? Адкуль это ўзялося? Вроде нікалі не было, а тут воно стаіць. Аказваецца, ён тут 2,5 стагоддзя ўжо стаіць. І людзі прыязджаюць, хтосьці спецыяльна паказана, хтосьці выпадкова, але ўсё-такі трапляе сюды. Запрашайце ўсіх. Так, у нас, як я ўжо казалі, неаднаразова 15 жніўня, яшчэ раз, перш за ўсё, на 15 жніў запрашаю, бо гэта сапраўды фэст. А калі фэст, то і мша святая, і магчымасць споведзі, вядома, святары з нашага дэканата збіраюцца. Многія людзі сюды спецыяльна прыязджаюць, менавіта каб скарыстацца сакраменту споведзі, бо свой ксенц надае, пайду да другого, скажем так. Ён пра мяне нічога не ведае. Вось, так. І, вядома, святары спавядаюць, вядома, апуставая святая імша, святары прыязджаюць з розных, скажем так, старон, тому што таксама і адсюль. Некаторыя паходзяць і святары, скажем, з этой парафіі, хоць ужо ў іншых месцах, іншых дыяцэзах могуць быць, але все-таки прыязджаюць. Малітва, споведь, вядома ж, працэсія, ну і, як на кожным фэсце, петушкі, пранічкі, нават попкорн есть. Вось. Ну і, вядома, пасля фэста, калі хтосьці мае якіхсьці знаёмых, то паверце, калі хтосьці знаёмых вас ёсць тут, і вы прыедзеце, вас, напэўна, паклічуць за стол, бо нагатавана ўжо, трэба з'есці. Дзякуй вялікі за такое запрашэнне, за аповед пра гэты касцёл, пра парафію, пра тое, што мы ўзгадалі такую вялікую колькасць легенд і цікавостак. І вось менавіта ад мяне вельмі вялікае такое дзякуй за ваше добрае пажаданне радасці. Дзякуй вам, заязджайце, наведвайце. Дзякуй. Людзі ведаюць пра Радыё Марыя, некаторыя, скажем так, бяруць тэлефоны, слухаюць, правда, і неаднаразова казалі людзям, я сам казаў, правда, што ёсць такая магчымасць, Радыё Марыя. На жаль, радыёхвалі вам так і не далі. Не далі. Ну, вось, але ёсць інтэрнэт, так, ёсць, можна паслухаць, аказваецца, YouTube ёсць, я не знаў, буду шукаць. Спасылку я дам. Я думаю, знойдзецца. Вось, поэтому зараз, скажем так, у нас людзі сучасныя ўжо, кожнага амаль што є смартфон, і знайсці тое самае Радыё Марыя, калі штосьці, ну, зноў за сябе скажу, калі нешта каля дома робіш, наушнікі, Радыё Марыя ўключыў, і заадно і паслухаць можна, і памаліцца, і папрацаваць. Адно другому не мешае, поэтому распаўсюджваецца, слава Богу. Дзякуй вам. Дзякуй за добрыя словы, дзякуй за тое, што запрасілі і Радыё Марыя, каб зняць гэтую праграму, і усіх нашых слухачоў, гледачоў, каб яны трапілі на гэты вельмі прыгожы і цікавы фэст. Велізарна вам дзякуй, отец Вячеслав. Дзякуй вам. Богам. Шчасліва. Вось і скончыўся шэраг праграм, якія былі прысвечаны да небаўзяцця на свяцейшай Панны Марыі. Спадзяюся, яны вам спадабаліся. Радыё Марыя ўсёй камандай вандравала па Беларусі ў пошуках цікавых касцёлаў, якія месцяцца ў вёсках. Менавіта была такая ідэя. Месцы усе цудоўныя, усе звязаны з Марыяй, усе дышаць гісторыяй і цудамі. Беларусь вялікая, Беларусь прыгожая, Беларусь фантастычная. Вандруйце. І, канешне же, я ад імя Радыё Марыя жадаю вам добрага свята, плённага, радаснага, шчаслівага. Вельмі ўдзячная наша каманда заўжды за вашы падабайкі, за каментары, якія вы пакідаеце пад відэа. Гэта натхняе нас працаваць і далей. Дзякуй вам, усе наши гледачы і слухачы. Абдымаем. Радыё Марыя. Адкуль пайшло свята.